Які спектакль перад Лукашэнкам зладзілі яго набліжаныя? Што вядома пра чарговую страшную атаку, якая прайшла праз Беларусь? І як былы целаахоўнік Лукашэнкі ладзіць чысткі ў Беларусбанку? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Вандроўка ў мінулае для Лукашэнкі. Сёння ён узяў удзел у злёце студэнцкіх атрадаў. Гэтая практыка выкарыстання таннай працоўнай сілы перакачавала з Савецкага Саюза, і цяпер за яе адказвае Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі. Перад пачаткам мерапрыемства Лукашэнку паказалі выставу пра студатрады. На адным з фота аказаўся і ён сам, пасля чаго адбылася сцэнка з сеансам калектыўнага падхалімажу. Говорят, что есть знакомые бойцы студенческих отрядов. Мелиоративный канал, Выховский район. Но, к сожалению, нет оригинала. Вместе с тем ребята работают над Костя тем, Бондаренко чтобы... есть газета. Этот на меня похож. Поэтому на вашем примере, то есть президент, ребята сегодня и, конечно, стараются соответствовать. Видишь, кое Вижу, Александр Григорьевич, а я видела уже, да. Красавец, Красиво. Покажи Алене Сыровой. Алена, оцени мужика. Где я? Ты найдешь от меня? Ну, нашла. Где? Ну, справа, да? Не изменился, совсем не изменился. Совсем. Да. Увесь антураж падзеі быў нацэлены на вяртанне Лукашэнкі ў часы яго маладосці, па якой ён, відаць, моцна сумуе. Увогуле было цяжка зразумець, у якой краіне ён знаходзіцца, у незалежнай Беларусі ці ў СССР, бо вось цытата яго прэс-службы. Удзельнікі студатрада «Молад» імя героя Савецкага Саюза Гаўрылава правялі майстар-клас па практычнай зборцы рухавіка аўтамабіля ВАЗ-2106. Кіраўніку дзяржавы прадэманстравалі ўжо сабраны ўзор. Канец цытаты. Затым Лукашенко выступіў з прамовай, і выглядала яна дзіўнавата. За спінай у пажылога спікера выстраілі дзесяткі маладых і не вельмі маладых людзей у рознакаляровых спецоўках са значкамі, якія павінны былі выпраменьваць задавальненне. Лукашенко паабяцаў, што некаторым з іх можа пашанцаваць, і яны стануць чыноўнікамі ці нават міністрамі, а таксама даў параду, што павінна быць у іх думках. Говорят, если утром не наносишь воды, не нарубишь дров или не накормишь буренку, то день прошел зря. Так должно и быть в ваших мыслях. Скончыўся гэты экскурс у мінулае яшчэ адным міні-спектаклем ад галоўнага камсамольца Александра Лук'янова і сумеснымі спевамі старой савецкай песні, словаў якой многія, хто стаяў поруч з Лукашэнкам, проста не ведалі. Працяг страшнай справы. Сёння ноччу Расія здзейсніла адзін з найбольш маштабных удараў па ўкраінскай энергетыцы. Для яго былі выкарыстаныя 94 ракеты і 193 беспілотнікі. Украінскай супрацьпаветранай абароне ўдалося збіць 81 ракету і 80 шахедаў. Яшчэ 105 не дасягнулі сваіх цэляў. Украінскія СМІ паведамілі пра выбухі ў Адэсе, Харкаве, Сумах, а таксама Хмяльніцкай, Цярнопальскай і Івана-Франкоўскай абласцях. Не абышлося без непажаданых гасцей і ў беларускім небе. Маніторынгавая група «Беларускі гаюн» зафіксавала заход як мінімум 8 расійскіх дронаў камікадзе. Яны праходзілі праз так званы беларускі калідор у напрамках Гомеля, Мазыра, Ельска, Брагіна і Васілевічаў. Авіяцыя вайскова-паветраных сіл Беларусі уздымалася ў паветра тройчы. Таксама ёсць звесткі пра тое, што шахеды спрабавалі збіць з зямлі. Стала вядома пра смерць яшчэ аднаго маладога афіцэра. Ва ўзросце 47 гадоў не стала падпалкоўніка з дэпартамента выканання пакаранняў Дмітрая Караткевіча. Ён адслужыў у органах больш за 20 гадоў, а апошнім часам займаў пасаду намесніка начальніка аддзела камплектавання ва ўпраўленні кадраў і ідэалогіі. Ён меў медаль за бездакорную службу 3-й ступені. Што стала прычынай чарговай заўчаснай смерці маладога сілавіка, невядома. У Віцебску гарэў гандлёвы цэнтр. Міністэрства надзвычайных сітуацый паведаміла пра пажар на першым паверсе гандлёвага цэнтра «Беларусь». Людзей давялося даставаць пры дапамозе аўталесвіц.
У выніку МНС заявіла, што работнікі выратавалі 10 чалавек, яшчэ 215 былі эвакуяваныя. У бальніцах знаходзіцца 6 чалавек з траўмамі, апёкамі і атручаным чадам. Для іх дапамогі з Мінска выехалі спецыялісты рэспубліканскага ўзроўню. Рэха прызначэння новага міністра культуры. Экстрэмісцкім фармаваннем прызналі цэлую тэатральную трупу. Міністэрства ўнутраных спраў уключыла ў свой чорны спіс аб'яднанне былых артыстаў купалаўскага тэатра, якія цяпер выступаюць пад назвай «Вольныя купалаўцы». Іх вінавацяць у арганізацыі дзейнасці па падрыхтоўцы замахаў на суверэнітэт Беларусі, а таксама ў дыскрэдытацыі і абразах службовых асоб. Цяпер сілавікі пагражаюць усім крымінальнымі справамі за любую сувязь з купалаўцамі. Нагадаем, што новы міністр культуры Руслан Чарнецкі адразу пасля свайго прызначэння паабяцаў паляваць на ворагаў у беларускай культуры. Не выключана, што з гэтым звязаная і фармалізацыя забароны вольных купалаўцаў. Былая работніца Беларусьбанка расказала пра звальненне пасля праверкі на дэтэктары хлусні. Такая практыка з'явілася пасля прыходу былога целаахоўніка Лукашэнкі і да яе ёсць шмат пытанняў. Журналісты партала «Зеркала» паразмаўлялі з жанчынай, якая 5 гадоў адпрацавала ў найбуйнейшым дзяржаўным банку краіны. Пасля падзей 2020 года там пачаліся чысткі, якія паскорыліся з прызначэннем новага выканаўчага дырэктара Аляксея Ляшкевіча, які раней быў начальнікам управлення асабістай аховы Лукашэнкі. Ён увёў праверкі на паліграфе, пасля якіх людзі сталі страчваць свае пасады. Па ацэнках суразмоўцы журналістаў, у галаўным офісе Беларусьбанка змянілася чвэрць кіруючага складу, прычым людзей, якія працавалі дзясяткі гадоў, звальнялі цягам аднаго дня без тлумачэння прычын. У пэўны момант прэтэнзіі з'явіліся і да гэтай жанчыны. Летам гэтага года яе выклікалі ў службы бяспекі і папрасілі даць пісьмовае тлумачэнне наконт удзелу ў адной з палітычных ініцыятыў у 2020 годзе, а пасля прапанавалі прайсці праверку на паліграфе. Адмова азначала імгненнае звальненне, таму яна пагадзілася. Праверка на дэтэктары хлусні аказалася платнай. Трэба было заплаціць 150 рублёў, прычым наяўнымі. Спецыялісты цікавілі толькі палітычныя пытанні кшталту, за каго вы галасавалі на апошніх выбарах, а таксама ці ўдзельнічалі ў дваравых чатах. Усяго іх было 6 і задавалі іх па коле цягам паўгадзіны з невялікімі паўзамі. Праз тыдзень пасля працэдуры жанчыну выклікалі да кіраўніцтва і загадалі рыхтавацца да звальнення, бо праверку яна нібыта не прайшла. Прычым ніякіх дакументаў з яе вынікамі яна так і не атрымала. Жанчына кажа, што ўсё абстаўлена такім чынам, каб зрабіць выгляд, нібыта супрацоўнік звольніўся сам. Выклікаюць на паліграф вусна, яго аплата толькі наяўнымі і без аніякіх чэкаў. Вынікаў праверкі ніхто не выдае, а звальняюць з банка па пагадненні бакоў. Пасля сыходу з Беларусьбанка яна здолела працаўладкавацца ў прыватнай кампаніі. Хтосьці стварыў фейкавы сайт КДБ, каб цішком збіраць даносы беларусаў. Пра падробку паведамілі праўладныя тэлеграм-каналы. Яны сцвярджаюць, што сайт запрацаваў зусім нядаўна. Ён капіруе стары сайт КДБ і пры заходзе на яго адразу выскоквае форма зваротнай сувязі. Так карыстальніка заахвочваюць пакінуць данос, а разам з імі запампаваць фота свайго дакумента, нібыта для пацвярджэння асобы. Варта адзначыць, што сапраўдны сайт камітэта дзяржбяспекі вось ужо некалькі месяцаў як не працуе. Афіцыйная прычына гэта нібыта, што ён знаходзіцца на рэканструкцыі. Насамрэч яго ўзламалі кіберпартызаны. Беларускія сілавікі працягваюць паляваць на тыктокераў. Чарговай ахвярай стала 20гадовая жыхарка Смаргоні, якая выклала танец у міліцэйскай форме. На яе завялі адміністрацыйную справу за нашэнне формы асобы, якая не мае на гэта права. У выніку дзяўчыне прысудзілі 800 рублёў штрафу. Падобна сілавікі ўзяліся за тыктокераў, бо за апошні тыдзень стала вядома яшчэ пра 2 затрыманні пасля публікацыі відэа ў гэтай садсетцы. Мінчук паказаў свае палавыя органы школьніцы і яго затрымалі. 9гадовая дзяўчынка ехала ў ліфце з незнаёмцам, які раптам зняў штаны і пачаў паказваць свае прычындалы. Школьніца не разгубілася, спыніла ліфт, пазваніла ў першую выпадковую кватэру і папрасіла гаспадыню правесці яе дадому. Паралельна неабыякавыя людзі выклікалі міліцыю. Гэтага эксгібіцыяніста знайшлі і ім аказаўся 18гадовы Мінчук. Сілавікам ён заявіў, што нічога дзяўчынцы не паказваў, а проста адчуў дыскамфорт у вобласці пахвіны і пачухаўся. Тым не менш, супраць маладзёна завялі крымінальную справу, але не за дзеянні крымінальнага характару, а за простае хуліганства.
Беларусь фільм збіраецца перакладаць кіно на мову хінді. Пасля таго, як Лукашенко назваў справы ў беларускім кіно пазорышчам і прызначыў міністрам культуры акцёра Руслана Чарнецкага, на нацыянальнай кінастудыі пачалі варушыцца. У прыватнасці генеральны дырэктар Юрый Алексей заявіў пра планы выхаду айчынных фільмаў на экзотычныя рынкі. Сейчас мы изучаем вопрос перевода фильмов на хинди. И в данный момент мы ведем переговоры, к нам приедут 17 числа наши, я уже говорил, наши партнеры, мы это будем обсуждать. Потому что там рынок тоже огромный. Там и Шри-Ланка, там и Пакистан, это все страны. Они любят кино. Я вот скажу, посещал сейчас фестиваль в Индии около месяца назад, и индус, даже когда у него есть время, он смотрит кино по телефону. Понимаете? Страна, там культура кино. Поэтому очень важно войти в эту страну, и надо цепляться и заходить то, что мы уже и сделали. У нас договора подписаны именно для того, чтобы белорусское кино видели и в Индии. Тут варта адзначыць, што ў Індыі ёсць свая грандыёзная кінаіндустрыя, якая выпускае больш за 1000 фільмаў штогод са шматмільённымі бюджэтамі. Перспектывы на гэтым рынку беларускага кіно, якое без прымусаў не хочуць глядзець і дома, выклікаюць вялікія пытанні. Гомсельмаш апублікаваў статыстыку па вытворчасці камбайнаў, і яна засмучвае. Журналісты Флагштока знайшлі ў завадской газеце свежыя даныя, звязаныя з дзейнасцю дзяржаўнага прадпрыемства, і параўналі з нядаўнімі планамі і мінулымі гадамі. Сёлета Гомсельмаш вырабіў 2001 камбайн. Гэта нашмат менш, чым завод планаваў. Мінулай зімой кіраўніцтва аптымістычна паставіла задачу вырабіць 3500 камбайнаў. Пасля план быў скарэктаваны да 3300, але і да гэтай лічбы нават не наблізіліся. Тут варта адзначыць, што факт вырабу прадукцыі не азначае яе рэалізацыі. Гомсельмаш працуе на склад. Праблемы ў завода пачаліся з-за росту ключавой стаўкі ў Расіі і зніжэння цэн на сельгаспрадукцыю. Да таго ж, усё прайшло ўразрэз з заявамі Лукашэнкі, які казаў, што пасля ўвядзення санкцый расіяне пачнуць змятаць беларускую прадукцыю. Гэтага не адбылося, бо нішу заходніх кампаній хутка занялі кітайцы, з якімі беларусы канкураваць не здольныя. Жыхар Мінска хацеў купіць ікру да святаў, але ў выніку страціў больш за 12 000 рублёў. Мужчына знайшоў аб'яву о продажы далікатэсу танней за рынкавыя кошты і вырашыў паўдзельнічаць у акцыі, бо прадаўцы абяцалі за кожны набыты кілаграм ікры дадаць яшчэ 500 грамаў бясплатна. У выніку кліент заплаціў звыш 12 000 рублёў, але прадавец выдаліў перапіску і заблакаваў Мінчука. Міліцыя, у сваю чаргу, завяла крымінальную справу па факце махлярства. Віцебскі пенсіянер запусціў фота са скрынкай ад тэлевізара і стаў зоркай тык-току. Блогер Пятровіч адкрыў свой асаблівы жанр. Ён здымае на тэлефон архіўныя фатаграфіі з кампутара і расказвае пра абставіны, пра якіх тыя былі зробленыя. Вірусным стаў ролик пра фота, на якім Пятровіч з сябрам нясуць скрынку з новым тэлевізарам. Друзья, вот тут я покупал телевизор. Смотрите, LG 65-ку OLED-овскую. И вот ко мне как раз помогал его тащить, кто узнает такого известного человека в Витебске, Виктора Тюка по кличке. Известный парень, который уже давно в Германии живет. Очень интересно, кто его знает. Любопытные отклики. Відэа набрала 2 мільёна праглядаў, а Віктор Цюка ператварыўся ў мем. Каментатары пачалі ствараць акаунты нібыта ад яго асобы, а таксама ад таго самага тэлевізара і іншых персанажаў з відэа Пятровіча. Цяпер гэты сусвет ладзіць дыялогі пад усімі відэа пенсіянера. Літаральна за тыдзень Пятровіч стаў зоркай інтэрнэту, чаму ён вельмі рады. Тым больш, што сапраўдны Віця Цюка адазваўся і паабяцаў прыехаць у Віцебск на Новы год. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале вас чакае чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.